Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. Я Леся Ушакова. У ефір новини час мясцовы сёння ў выпуску. Высокая адзнака і падзяка за працу. Кіраўнік дзяржавы наведаў Маладзечынскую цэнтральную раённую бальніцу, пра што ішла гаворка падчас сустрэчы прэзідэнта і медыкаў. Беларусь адзначае Дзень Канстытуцыі. У Маладзечна прайшла ўрачыстая цырымонія ўручэння пашпартоў юным грамадзянам краіны. Масленіцу выпраўляем, сонца і цяпло чакаем. Старажытнае свята адзначылі маладзечынцы ў нядзелю, а ўжо сёння ў праваслаўных хрысціян пачаўся вялікі пост. Прэзідэнт Беларусі ў рамках рабочай паездкі ў Мінскую вобласць наведаў Маладзечынскую цэнтральную раённую бальніцу. Кіраўнік дзяржавы цікавіўся, як працуе сістэма аказання медыцынскай дапамогі ў раёне, а таксама як ідзе развіццё міжрэгіянальных цэнтраў. У распараджэнні Маладзечынскай цэнтральнай раённай бальніцы сёння больш за 1000 ложкаў. На базе установы завяршаецца фарміраванне міжраённага цэнтра спецыялізаванай медыцынскай дапамогі для жыхароў Маладзечынскага, Вілейскага, Валожынскага і Мядзельскага раёнаў. Прэзідэнт абмеркаваў тэму арганізацыі медыцынскай дапамогі і ўмоў лячэння для пацыентаў з COVID-19. Так, у Маладзечынскай ЦРБ 335 ложкаў былі перапрафіляваныя ў інфекцыйныя. Для аказання дапамогі хворым каронавірусам набыта неабходнае абсталяванне. Ёсць месячны запас лекаў для лячэння такіх пацыентаў, а таксама сродкі індывідуальнай абароны, рэагенты. Кіраўнік дзяржавы асабіста азнаёміўся з тэхнічным абсталяваннем установы, пабываў у чырвонай зоне, дзе лечаць пацыентаў з COVID-19, а таксама пагутарыў з работнікамі Маладзечынскай ЦРБ. Адно з пытанняў, зададзеных прэзідэнту, датычылася мэтавай падрыхтоўкі медыкаў у вышэйшых навучальных установах. Целевое направление само по себе подразумевает и помогает нам направить специалистов в населенные пункты, города, села с численностью населения, в первую очередь, менее 20 тысяч. По закону. По закону, да. Вот. На сегодняшний день мы почти полностью закрыли вопрос кадровый в малых населенных пунктах. Но как бы не в удел или обиженными остались такие города, как наши, и крупные районные центры. Возможно ли изменить условия целевой подготовки в плане того, чтобы молодые специалисты, медики могли распределяться уже в поликлинике, больницы крупных городов? Спасибо. Абсолютно убежден в этом. Возможно, и это мы сделаем. Я знаю эту проблему, она не первый раз передо мной ставится, задача эта. Знаете, тогда было очень тяжело вот в этих маленьких населенных пунктах, районных центрах. Надо было их спасать. Поэтому предоставили такую возможность до 20 тысяч. Но подход неправильный. Мы это сейчас видим. Ну что значит, до 20 тысяч там можно, а где там 70, 100 тысяч и больше там нельзя. Поэтому надо подходить более конкретно. Надо Маладечно 3 врача. Значит, с вашей подачи власть принимает решение, общественные организации подключим, что надо эти 3 врача подготовить, вы подобрали их, вы за них головой отвечаете. Надо подходить конкретно и целевые направления выдавать тем, кому вы считаете нужным, кто будет настоящий врач. Падчас сустрэчы прагучала пытанне і аб страхавой медыцыне. Я не тороплюсь переводить всех на страховую медицину, так называемую. Потому что найдите у нас тех, кто вам заплатит за эту помощь. Притом вы же будете работать, чтобы и прибыль получить. А как частные клиники работают? Так. Поэтому мы придерживаемся этого принципа. И, как видите, он срабатывает. Он срабатывает. Пройдет время, мы все это переоценим и оценим. Как я часто говорю, мы людей не сортируем. Как в войну сортируют людей в богатых странах. Мы, слава богу, этого не делаем. Это, конечно, и нравственная наша сторона, но и материальная. Мы по-славянски всем миром пытаемся вытащить больного человека. Надо постепенно идти. Революционно здесь не получится. Будет очень больно. Поэтому, когда есть дисциплина и порядок в стране, тогда будет толк. Поэтому не торопитесь ломать то, что создали своими руками. А это направление будем постепенно развивать, подталкивая к этому людей, но не будем их через колено ломать. Не у каждого есть эти средства. Александр Лукашенко таксама пракаментаваў вытворчасць вакцыны ад каранавіруса. У канцы сакавіка ў Беларусі пачнецца вытворчасць расійскага прэпарата. У планах распрацоўка уласнай вакцыны. До конца месяца мы произведем вакцину. И очень надеюсь, что где-то во второй половине этого года мы не просто произведем по технологии России вакцину,
А мы сделаем свою вакцину. Специалисты работают, то есть уже на нашей базе, наших технологиях и так далее. Мы предоставим вам разные вакцины. Поэтому не волнуйтесь за вакцины, не волнуйтесь. Чего бы нам это ни стоило, мы защитим своих людей. Кіраўнік дзяржавы высока ацаніў работу калектыву Маладзечынскай цэнтральнай раённай бальніцы, урачоў сярэдняга і малодшага персаналу, а таксама падзякаваў за іх работу ў няпросты час. Мы грамадзяне Беларусі. 15 сакавіка краіна адзначае адно з галоўных дзяржаўных святаў – Дзень Канстытуцыі. У рамках усебеларускай акцыі, прысвечанай гэтаму дню, сёння адбыліся ўрачыстыя цырымоніі ўручэння пашпартоў грамадзянам Беларусі. Тэму працягне Алла Маркелова. Удзельнікі ўрачыстага мерапрыемства – каманда з 31 вучня розных школ рэгіёна, якім ужо споўнілася па 14 год. Па традыцыі, менавіта ў Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь юнакам і дзяўчатам у малой зале Палаца культуры Маладзечна уручаюцца пашпарты грамадзян нашай дзяржавы. Сімвалічна, што галоўныя дакументы школьнікі атрымліваюць у год народнага адзінства. А 11 лютага адбыўся 6-й усебеларускі сход, на якім нашы землякі рэалізавалі сваё канстытуцыйнае права на меркаванне і вызначэнне будучага развіцця дзяржавы. Вопыт, веды і энергія маладых заўсёды будуць запатрабаваны ў грамадстве, а пашпарт – гэта не проста пасведчанне асобы, але і дакумент, які накладвае асобыя абавязкі на кожнага з яго ўладальнікаў. Маладзечынскі край – это ваша родина. И, конечно же, вы не должны ее забывать. Вот посмотреть любые сферы экономики. То ли это сельское хозяйство, то ли это строительство, промышленность, или социальная сфера в целом, мы можем гордиться развитием нашего края, нашей Минской области и в целом нашей Республики Беларусь. И вы сегодня, получая эти паспорта гражданина Республики Беларусь, тоже должны сами перед собой дать определенную клятву себе, чтобы спустя определенное время, через 20 лет, через 30 лет, а может быть и больше, и вы с гордостью могли сказать, что мы не подвели то поколение, которое работало и соседало ранее, а сделали еще больше для своей родины, для своей страны. Атрымліваючы пашпарты, юнакі і дзяўчаты робяць першыя крокі ў дарослае жыццё. Але час бяжыць хутка, і неўзабаве ўчарашнім школьнікам прыйдзецца ствараць будучыя краіны, вызначаць вектары яе палітычнага, эканамічнага і сацыяльна-культурнага развіцця. Юнацтва і маладосць заўсёды самыя светлыя перыяды ў жыцці чалавека. Гэта час творчых задумак, станаўлення сябе ў прафесіі і пачатак кар'ернага росту. І многія школьнікі ўжо сёння стараюцца зрабіць першыя крокі насустрач сваім марам. Моя малая родина – это поселок Чист Маладзечынского района. Моя мечта – это поступить в Минский государственный колледж в сфере обслуживания на экономиста, на банковское дело. Я хочу получать от этой профессии много впечатлений и приносить пользу своей малой родине, своему поселку. Для этого я стараюсь хорошо учиться, чтобы осуществить свою мечту. Также стараюсь участвовать в всех школьных и нешкольных мероприятиях и конкурсах. Когда я выходила получать паспорт, я понимала, что я беру на себя огромную ответственность перед самой собой, перед моей страной. И поэтому я очень горжусь, что я нахожусь на этом мероприятии с такими людьми, в этом месте, в это время. Акрамя пашпарта, кожны з юнакоў і дзяўчат атрымаў у падарунак Канстытуцыю і прыгожа ілюстраванае выданне «Я грамадзянін Рэспублікі Беларусь». Прабягуць гады, шмат важных падзей будзе ў кожнага з сённяшніх удзельнікаў мерапрыемства, але гэты дзень наўрад ці забудзецца. Хаця б таму, што іх упершыню ў жыцці вядучыя выклікалі на сцэну, называючы не толькі імя і прозвішча, але і імя па бацьку. А ганаровыя госці пажадалі школьнікам плённай вучобы, перамог у спартыўных і інтэлектуальных турнірах, дабрыні, міру і любові да сваёй зямлі.
Хочется пожелать ребятам, чтобы они стали достойными гражданами нашей страны, чтобы, приезжая в какую-нибудь зарубежную страну, они гордились, что они белорусы. Что хотелось бы еще пожелать юношам, чтобы они все стали защитниками нашей Родины, сумели защищать нашу страну с оружием в руках, и чтобы ни у одной страны мира не возникало даже мысли разговаривать с Беларусью с позиции сил. В этот торжественный день хочется сказать детям, что вместе с белорусским паспортом они получают и возможности от нашего государства. Это и социальная поддержка, это и бесплатное обучение, это и возможность получить все услуги здравоохранения, это первое рабочее место и возможность строить свою и профессиональную жизнь, и личную жизнь. Поэтому наши дети должны не забывать, что паспорт обязывает, и владелец белорусского паспорта должен быть настоящим гражданином и работать на созидание нашей страны, а не на ее разрушение. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Палітыка ідзе ў рэгіёны. Цэнтрам грамадска-палітычнага жыцця Мінскай вобласці на днях стаў гарадскі пасёлак Плешчаніцы Лагойскага района. Тут адбыўся семінар для ідэалагічных работнікаў Міншчыны па грамадска-палітычнай сітуацыі ў Беларусі на сучасным этапе. На мерапрыемства адправілася і маладзечынская дэлегацыя, у складзе якой кіраўнікі арганізацыі СМІ. Пра новыя падыходы да палітычных пытанняў на рэспубліканскім і мясцовым узроўнях у рэпартажы. Прадстаўнікі ўлады, вядомыя палітолагі, праваахоўнікі, кіраўнікі прадпрыемстваў і ідэолагі ў зале тыя, каму неабыякава, як будзе развівацца Беларусь у бліжэйшы час. Цяжкія жнівеньскія падзеі праверылі на трываласць як краіну, так і бадай кожнага яе грамадзяніна. Можно сказать, что общественно-политическая ситуация в Минской области находится под контролем. Она спокойна, но это не дает оснований нам, всей идеологической вертикали власти, правоохранительным органам успокаиваться. Потому что процессы, которые проходят в Минской области, они должны быть под контролем, они под контролем и находятся. На сустрэчы абмеркавалі новы кодекс об адміністрацыйных правапарушэннях, акцэнт на новых падыходах. Так бачна гуманізацыя адміністрацыйнага заканадаўства. Задача кодексу не столькі пакараць, колькі папярэдзіць. Але разам з тым ёсць асобныя катэгорыі правапарушэнняў, дзе адказнасць стала больш жорсткай. Напрыклад, гэта тычыцца кіравання транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення, арганізацыі масавых мерапрыемстваў. Есть отдельные составы, например, управление в пьяном виде автотранспортным средством. В этом случае ответственность ужесточена. Ужесточена законодателем ответственность и за совершение некоторых иных административных правонарушений. Например, за нарушение при проведении массовых мероприятий. Як адзначылі спікеры, 2021 – гэта год не толькі народнага адзінства. Ён яшчэ пройдзе і пад знакам палітыкі з рэгіянальным акцэнтам. Наперадзе чарговая выбарная кампанія, мясцовыя саветы. Важна вывучыць настрой людзей у рэгіёнах і гатоўнасць да магчымага з'яўлення ў мясцовай улады прадстаўнікоў палітычных партый, стаўленне да канстытуцыйных рэформаў. У нас в этом году должны состояться выборы в местные советы до 18 января. Это ключевое, важнейшее политическое событие. Естественно, сейчас политика идет на места. У нас происходит регионализация нашей политической жизни. Если прошлый год в основном это было сосредоточено в Минске, областных центрах, и так периферийно выступали районные, допустим, центры, то сейчас, этот год, специфика его в том, что политика идет в регионы. Конечно же, регионы, местные власти, вообще сообщества, сами граждане должны быть к этому готовы. Па словах дэкана, дыялогавыя пляцоўкі, якія працягнулі сваю працу і пасля ўсебеларускага народнага сходу, дазваляюць адкрыта гаварыць о праблемах, якія існуюць у краіне. Да і самі прадстаўнікі ўлады ў год народнага адзінства, абвяргаючы стэрэатып забюрократызаванасці, усё бліжэй да простага чалавека. Адкрыта і праўдзіва гаварылі і на гэтай сустрэчы аб дапушчаных памылках і дасягнутых поспехах. Несмотря на ряд достигнутых успехов, несмотря на тот факт, что и КГБ, и органы прокуратуры, сегодня мы слышали, органы милиции констатируют существенную стабилизацию внутриполитической обстановки, снижение интенсивности каких-либо протестных проявлений, лоялизацию трудовых коллективов. Социологи отмечают падение рейтингов лидеров оппозиции и популярности протестного движения. После того, когда мятеж не удался, и здесь была уже наша ошибка, было отключение интернета, это практика, принятая в таких случаях во многих странах, и после отключения интернета, безусловно, необходимо было обществу предоставить терабайты контента, свидетельствующие о том, что эти протесты вовсе не были мирными. К
сожалению, это сделано не было. У противника информационные ресурсы, особенно в сфере так называемых новых медиа, это YouTube-каналы, Telegram-каналы, виртуальные сообщества в социальных сетях, они оказались намного более развиты. На думку Александра Шпакоўскага, асноўная надзея оппозиции на так званае пакаленне Z. Моладзь палітычнай азбукай для якой становятся деструктыўныя тэлеграм-каналы. На жаль, большасць маладых людзей, паводле статыстычных дадзеных, жадае эміграваць з Беларусі, маючы пры гэтым даволі скупую інфармацыю і светапоглядную карціну пра жыццё на захадзе. Задача данесці праўдзівыя звесткі. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Больш за 95 тысяч дэпазітных рахункаў сямейны капітал адкрыта ў Беларусі для шматдзетных сем'яў па стане на 1 сакавіка. Больш за 13 тысяч з іх на суму 305 мільёнаў беларускіх рублёў па праграме 2020-2024 гадоў. У новай пяцігодцы сямейны капітал прызначаецца шматдзетным сем'ям, у якіх трэцяе або наступнае дзіця нарадзілася або ўсыноўлена з 1 студзеня 2020 па 31 снежня 2024 года ўключна. Памер выплаты вызначаецца ў беларускіх рублях і штогод індексуецца. З 1 студзеня гэтага года ён складае 23 737 з паловай рублёў. Па стане на 1 сакавіка пададзена больш за 31 тысячу заяў на датэрміновае распараджэнне сродкамі сямейнага капіталу. У большасці выпадкаў іх плануецца накіраваць на паляпшэнне жыллёвых умоў, частку на атрыманне адукацыі і медыцынскіх паслуг. Масленіцу выпраўляем, сонца і цяпло чакаем. Старажытнае славянскае свята адзначылі ў нядзелю ў парку імя Перамогі. Конкурсы, забавы, спевы, гульні і, канешне ж, бліны. Наша здымачная група далучылася да святкуючых, падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Масленіца. Вясёлыя провады зімы, святочны час, калі людзі спяваюць і танчаць. Кожны дзень масленічнага тыдня ў нашых продкаў меў асаблівае ці нават сакральнае значэнне. У панядзелак рабілі пудзіла з саломы і старога адзення. Аўторак называўся зайгрышы. Было прынята ладзіць аглядзіны нявест. У сераду цешчы запрашалі зяцёў на бліны, а ў чацвер спынялася ўся праца і пачыналася шырокая масленіца. У пятніцу ўжо цешча ішла ў госці да зяця. Субота славілася тым, што маладая нявестка звала да сябе і адорвала родных мужа. Сёння старажытныя абрады і традыцыі наўрад ці ўдасца ўбачыць нават у далёкіх ад гарадскога шуму вёсках. Яны прадаўжаюць жыць толькі ў гісторыі. Віншую вас усіх з масленіцай. Масленіца – гэта традыцыйнае народнае свята, якое вельмі любіць увесь наш маладзечынскі раён. Мы яго традыцыйна святкуем у апошні дзень масленіцы на прабачальную нядзельку. Кожны год мы стараемся прыўнесці ў гэта свята нешта новае. Нейкія новыя гульні, запрашаем заўсёды новыя калектывы, каб вам было цікава прыходзіць да нас на свята. Масленіца – час блінцоў весялосці. Так кажуць пра свята. На сцэне амфітэатра выступілі раённыя калектывы. У іх спаўненні прагучалі вясёлыя песні. Таксама госці ўбачылі народныя і сучасныя танцы і самі сталі удзельнікамі прадстаўлення. Сёння сапраўднае веселье, таму што мы развітваемся з зімой і сустракаем паважаную вясну, каб усім было на душы цяпло і не толькі на душы. Асобную праграму «Дзіцячы гульнёвы блок» для нас падрыхтавала Дзяржаўная установа адукацыі сярэдняя школа нумар 11 горада Маладзечна. Разам з намі праважаюць зіму нашы раённыя калектывы культуры. Гэта асалода, гэта вечарына, вакальны народны ансамбль «Міністрэлі», а таксама супрацоўнікі палаца культуры. На Беларусі праводзіўся цэлы шэраг абрадаў, выконваючы якія людзі верылі, што трымаюць здароўе, багацце і дабрабыт. Традыцыйная народная забава, без якой не бывае вясновага свята, масленічны слуп. Маладзечанцы мераліся сілай і спрытам. Самыя актыўныя ў партыі атрымалі прызы. Сваімі ўражаннямі і ўспамінамі падзяліліся гараджане. Настроение хорошее, погода хорошая, радуемся, концерт очень хороший. А традиции, блины едим. Бабушка у нас, когда я была еще маленькая, пекла разные выпечки, блины, много сортов. Весело встречали. Наш тяжелый год. Это немножко расслабиться, немножко отдохнуть, немножко перевести мысли. Гости с родственниками. Хорошо встретить, чтобы
осталось хорошее настроение. Поздравляем друг друга с весной, с Масленицей. Да, Вот счастья такие. желаем друг другу. Прощения просим друг друга. Сегодняшний день прощения просить, так что просим прощения во всех, чтобы все хорошо было в нашей жизни. Гостям свята прапанавалі стаць удзельнікамі шматлікіх віктарын, конкурсаў і забаў. Была магчымасць паспытаць поспех у латарэях, падзяліцца ведамі старажытных абрадаў і набыць вырабы ручной працы. Вясну клікалі доўга. У гэты дзень парк паўніўся рознымі гукамі. Масленица лічыцца бадай што самым смачным святам. Круглыя румяныя гарачыя блінцы раней мелі рытуальнае значэнне. Яны ўяўлялі сабой сімвал сонца, якое ўсё ярчэй разгаралася, падаўжаючы дні. Але ў сучаснасці уявіць свята гукання вясны без бліноў ужо немагчыма. Сакрэты прыгатавання смачнай стравы нашаму тэлеканалу расказалі прафесіяналы. С душой. Яички добавляем, молочко свежее, понимаете, продукты, мука свежая, хорошего сорта, сахар, соль. Вот. И главное настроение, чтобы было отличное. Предвкушение праздника. Вот, поэтому и блинчики получаются румяные. Когда у людей хорошее настроение, погода не подводит. Без проблем. Выбираем температурный режим, и они получаются румяненькие. Апошні дзень масленицы называюць прабачальнай нядзеляй. Лічыцца, што ў гэты дзень неабходна прасіць прабачэння адзін у аднаго, а як сімвал ачышчэння ад старога і непатрэбнага спальвання пудзіла. Пасля масленічнага тыдня ў праваслаўных вернікаў пачынаецца самы строгі пост, які будзе доўжыцца 40 дзён. Алесь Ушаков, Александр Еўскі, МКТБ. Вялікі пост у праваслаўных хрысціян сёлета ён пачынаецца з гэтага панядзелка 15 сакавіка. Структура поста пабудавана так, што кожны тыдзень мае свой духоўны сэнс. У першыя 4 дні ва ўсіх храмах чытаецца пакаянны канон Андрэя Крыцкага. Па свайму зместу канон патаемнай размовы з уласнай душой. Падчас поста святары раюць удзяляць больш увагі духоўным рэчам, дараваць крыўды, ачысціць розум ад дурных думак, часцей бываць на богаслужэннях, прыйсці да споведзі і прычасця, дапамагчы свайму бліжняму. Чалавек, які прысвячае свае сілы і час пасту, прыступка за прыступкай будзе падымацца да тайны Пасхі Хрыстовай, і яго душа будзе гатова ўспрыняць дзіўную радасць Вялікадня, які сёлета наступіць 2 мая. Сезон завершаны. Хакейны клуб «Дынамо Маладзеж» на урашаючым матчы серыі плэй-офф саступіў жлобінскаму металургу і вылецеў з барацьбы за кубак прэзідэнта. Гульня адбылася ў Жлобіне, першымі забілі гаспадары. На 13-й хвіліне матчу шайба ўляцела ў вароты «Дынамо». Але ўжо праз 4 хвіліны маладзечанцы змаглі адыграцца дзякуючы дакладнаму кідку Александра Суворова. Другі перыяд скончыўся без забітых шайбаў. У трэцім каманды таксама гулялі на роўных. Заход матчу вырашыўся незадоўга да яго заканчэння. На 56-й хвіліне хакеіст металурга забіў яшчэ адну шайбу ў вароты «Дынамо». Выніковы лік гульні 2-1 на карысць металурга. Каманда ўпершыню за 7 гадоў выйшла ў паўфінал Кубка прэзідэнта. А вось для маладзечанцаў барацьба скончылася. Константин Кольцов, галоўны трэнер «Дынамо Маладзеж», на пасляматчавай прэс-канферэнцыі падзякаваў сваім падапечным за сезон, а таксама адзначыў, што былі няпростыя сітуацыі, але хакеісты паказалі сябе сапраўднай камандай. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Нагадаю, інфармацыі на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12 і 15 гадзін. Таксама можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы ВКонтакте, Аднакласніках і Інстаграм, а таксама у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы.